Прывітанне, добры дзень. Вітаю вас сардэчна, гэта Альберт, беларусапаляк. І сёння ў нас чарговы, не хацеў сказаць урок, чарговы ролік. Я, дарэчы, вельмі рады, што пад маім апошнім ролікам пра урокі польскай мовы, на якія я ўсцяж вас запрашаю, так што, калі хтосьці хоча вывучаць польскую, у апісанні будуць усе спасылкі, запрашаю. Вось я вельмі рады, што там быў такі водгук ад вас, што вы напісалі, што... Напісалі, добра, я сказаў, прабачце, што вы хочаце, каб я працягваў сваю дзейнасць. Ну і зараз, здаецца, умовы такія, што я магу, у сэнсе, я на каранціне афіцыйна і цін там на карантыне. Я ведаю, што ёсць вось, не ведаю, такое змаганне за гэтыя дзве версіі. Я шаную і гэты бок, і другі бок, так што спакойна там не бійтеся ў каментарах, як правільна. Я буду раз сказаць так, раз так, калі што. Я не звяртаю вялікай увагі на гэта. У прынцыпе, так, я вельмі рады, што вы хочаце, і каб я запісваў ролікі, і што вы мне сказалі, пра што вы менавіта хочаце гэтыя ролікі. Я рады, што, скажам, перамагла ці перамагае, таму што там, скажам, змаганне вядзецца, тэма Польшчы. Для мяне гэта вельмі выгадна, калі казаць, таму што я вельмі люблю сваю краіну, свой народ, гісторыю, культуру і так далей. Гэта вельмі класна, але паколькі я не так адчуваю сябе ў расказванні пра гэта вельмі моцна, у сэнсе па-польску, таму што ў нас, вось ведаеце, ёсць там усе прафесары, людзі, якія займаюцца гэтым ўжо там 20-30 гадоў, то я не эксперт. І каб пра гэта здымаць ролікі ў YouTube, трэба нешта ведаць. А па-беларуску я ўсё ж такі магу, таму што вы зразумееце, што я расказваю гэта з пазіцыі чалавека, які нечым там займаецца, ён не прафесіянал, але ўсё ж такі дапаможа вам даведацца таго ці вось сяго. Так што, так, я думаю, мы тут будзем перадусім разглядаць Польшчу як краіну, культуру, народ і так далей. І сёння... І, канешне, калі я скончу ўжо гэты карантын, то, напэўна, будуць ролікі з Варшавы. У сэнсе, паколькі я гід па Варшаве, то мне будзе вельмі цікава спрабаваць расказаць тое, што я кажу па-англійску або па-польску сваім турыстам, спрабаваць гэта па-беларуску, таму што гэта не так лёгка. Я калісьці, у мяне быў турыст на англійскамоўнай экскурсіі з Расіі. Там у нас было вельмі мала людзей, таму што гэта было ўзімку, і, здаецца, там былі людзі, уже не памятаю, з Аўстраліі, скажам, ім было вельмі холадна, яны пайшлі раней, чым мы скончылі экскурсію, я застаўся толькі з гэтым хлопцам з Расіі, я спрабаваў, хаця, я вельмі добра валодаю расійскай мовай, спрабаваў яму расказаць тое, што я расказваю вось звычайна ўжо так шаблонна па-англійску і не мог зусім. То бок па-беларуску, хаця я валодаю выдатна беларускай, будзе таксама цікава паспрабаваць для вас штосьці там запісаць тут і там. Вось, а сёння я хачу закрануць тэму палітыкі. Паколькі ў Беларусі зараз вядзецца ўсё змаганне, выбары набліжаюцца, і я сачу за гэтым вельмі моцна і падтрымліваю ўсіх там, скажам, змагароў, людзей, якім неабыякава будучыня Беларусі. Падтрымліваю вас усіх, хто там на фронце або хто падтрымлівае ў сэрцы. Вы моцныя і вы пераможаце, канешне, і Беларусь будзе лепшай краінай. Пасля гэтых выбараў я ў гэта веру. Але не буду пра гэта расказваць, таму што, у сэнсе, кожны ўжо расказаў, што хацеў, што ведае, што мяркуе і так далей. Так што дадаваць яшчэ адзін ролік пра там рэпрэсіі, пра затрыманні, пра ператрусы, гэта не мае сэнсу. Таму што мы ўсе ведаем, што мы думаем, і гэта, агулам вядома. Сёння я б хацеў закрануць тэму палітыкі ў Польшчы. Паколькі вас можа гэта цікавіць, вы можаце мець нейкія ўяўленні вось пра Польшчу, але што тут вось на самой справе адбываецца. І справа такая, што
Пэўна, гэтых ролікаў пра палітыку будзе некалькі, таму што я не змагу тут праз, не ведаю, за 10 хвілін 15 расказаць усяго, канешне. Пастараюся, каб гэтыя ролікі не былі вось доўгімі. Важная справа такая. Першае, што трэба ведаць пра польскую палітыку, пра апошнія гады, гэта тое, што ў 2015 годзе у выбарах перамагла партыя ПіС. Па-польску гэта «Право і справядлівасць», па-беларуску гэта будзе «Права і справядлівасць». І гэтая партыя, гэта кансерватары, кансерватыўная партыя, правая партыя, якая, там усе гэтыя правыя ідэі падтрымлівае, то бок, сям'я, народ, каталіцтва як рэлігія ўсёй краіны. І такое. Вось змаганне за чыстату польскага народа, можам таксама сказаць, такія рэчы. Я ведаю, што сярод вас, сярод усіх, сярод беларускамоўных людзей ёсць усе спектары, усе вектары і ўсё там такое. Так што, калі вы, не ведаю, прытрымліваецеся правай палітычнай сілы нейкай, то я не хачу вас сёння абразіць, я хачу толькі расказаць пра некаторыя пагрозы з гэтага, з правай ідэалогіі і тое на аснове таго, што адбываецца ў Польшчы. Таму што, каб мы добра сябе зразумелі, я не левы зусім. Я калісьці быў правым чалавекам, падтрымліваў правыя партыі. І пасля таго, што адбылося ў 2015 годзе, калі ПіС перамагло, у нас урэшце вось такая, скажам, правая партыя пераняла ўладу. І праблема ў тым, што зараз у нас 5 гадоў пасля першых выбараў, якія яны перамаглі, потым яны перамагалі ва ўсіх наступных выбарах. Зараз у нас восенню былі таксама зноў парламенцкія выбары, якія яны перамаглі. І вось 28 чэрвеня літаральна будуць у нас выбары прэзідэнта. Прэзідэнтам Польшчы з'яўляецца Анджэй Дуда. Анджэй Дуда – гэта чалавек, які таксама ўдзельнічаў у выбарах 2015 году з боку ПіС, вось з боку правічай партыі, якая зараз у Польшчы. Ён перамог, таму што яны тады былі ў апазіцыі, і ранейшая партыя, якая называецца Платформа Обывательска, ПО. Гэтыя часы, яны вось... я не магу сказаць, таму што я тады быў сапраўды, мне было 18 гадоў, калі яны прайгралі выбары, але ўсё ж такі, яны надакучылі хутчэй за ўсё усім, і іх усе хацелі пераменаў, таму выбралі вось і Дуду, перш за ўсё ў прэзідэнцкіх выбарах, потым у парламентарных ПіС. Усё роўна. Зараз ПіС трымае амаль поўную ўладу у Польшчы. У ПіС ёсць усе суды, таму што яны за апошнія 5 гадоў зрабілі усе магчымыя рэформы судоў, розных інстанцый, розных трыбаў, тыпаў і ўсё такое. І праблема такая, што гэтыя рэформы яны рабілі з добрай ідэяй. То бок, таму што ў нас у судах засталіся яшчэ суддзі, людзі, якія судзілі, працавалі ў судах, атрымлівалі адукацыю вось юрыдычную ў часы камунізму, то бок УПРЛ, Польскай Народнай Рэспублікі, Польскай Рэпублікі Людовай. І, то бок ідэя цудоўная, таму што, калі няма камуністаў у судах, гэта клас. Але праблема ў тым, што такую рэформу яе не правесці адразу у сэнсе з аднаго дня на другі. Да таго трэба падрыхтавацца, і таксама спосаб выбірання новых суддзей павінен быць як мага больш дэмакратычны. Што ў нас адбылося? Калі пайшла гэтая рэформа, то выкінулі ўсіх гэтых камуністычных суддзей і таксама усіх тых, якія не падтрымлівалі ўжо існуючую ўладу ПіС, суддзяў, якія казалі, вось, класна, рэформу рабіце, мне 30 ці 40 гадоў, я ўвогуле не маю дачынення да таго, што адбывалася ў час камунізму, я потым атрымаў адукацыю, я зараз суддзя, я не хачу траціць маю працу на вашых асновах такіх, што я не скажу пра я ваш чалавек. І шмат выкінулі вось таксама невінаватых суддзей і людзей, якія працавалі ў судах. І на гэтыя
посты. На гэтыя пасты яны уклалі сваіх лаяльных суддзей. То бок у нас зараз у судах кожны, хто працуе, ён лаяльны для ўлады. А як мы ведаем, з прынцыпаў дэмакратыі важна тое, каб улада, судовая ўлада, яна была аддзельна ад улады, ад усіх астатніх, то бок незалежна ад ураду, ад прэзідэнта і так далей. У нас гэта не адбылося, таму што зараз, калі ты хочаш стаць членам нейкай важнай судовай інстытуцыі, тады табе трэба быць лаяльным да партыі. Гэта, канешне, жах. І апошнім часам, гэта суды, гэта адно, другое гэта тэлебачанне, таму што ў нас ёсць дзяржаўнае тэлебачанне, і яго мэтамі з'яўляецца тое, каб бараніць плуралізм у польскай медыяпрасторы. І пасля у нас усёй рэфармацыі, пасля 89-го года, гэта працавала лепш або горш. У прынцыпе, гэта было магчыма, гледзячы дзяржаўнае тэлебачанне, мець нейкі такі погляд на ўсю справу з усіх бакоў. То бок, да праграм запрашалі усіх, прадстаўнікоў усіх палітычных сілаў, запрашалі таксама, там былі дыскусіі, таксама журналісты, яны былі з розных, яны падтрымлівалі розныя палітычныя пазіцыі, палітычныя партыі. Была даволі дэмакратычна, я б сказаў. На жаль, пасля 2015 году у тэлебачанні і у дзяржаўных медыях таксама пачалі выкідаць гэтых людзей, якія працавалі там раней і якія не хацелі сказаць, што яны будуць лаяльнымі да новай партыі. Гэтых людзей выкінулі, там, канешне, не ў адзін дзень, гэта адбывалася на працягу апошніх 5 гадоў. Зараз, мне здаецца, у дзяржаўным тэлебачанні няма ні аднаго чалавека, які б не быў у сэнсе удзячны ўладзе за тое, што ў яго ёсць такая ці іншая пасада. І зараз у тэлебачанні літаральна працуюць людзі толькі лаяльныя, толькі такія, якія атрымалі свае пасты, дзякуючы ўладзе. Гэта працуе як у сталінаўскія часы, што калі Сталін пасля 38-го году, калі на новыя пасты былі прызначаныя маладыя людзі 30-25 гадоў, то гэта была такая псіхалагічная, гульня, што яны дайшлі на высокія пасты, і гэта ўсё дзякуючы Сталіну, то бок трэба быць лаяльным, таму што ён, наш дзядзька, які нас уратаваў, паставіў на гэтай пасадзе. І зараз у Польшчы у медыяпрасторы адбываецца менавіта тое ж самае. То бок узровень прапаганды у тэлебачанні, ён вельмі высокі, ён, я б сказаў, што нават часам і горш за беларускае дзяржаўнае тэлебачанне. Проста няма... То бок, як выглядаюць, напрыклад, навіны ў Польшчы зараз, у тэлебачанні дзяржаўным? Выглядаюць так, што усхваляецца ўлада, то бок, дзеючая ўлада, яна не робіць нічога дрэннага, яна робіць усё класна, усё цудоўна. Мы лідар ва ўсіх магчымых рэйтынгах у Еўропе, у Еўрасвязе, у свеце нават. Немцы, яны нам зайздросцяць нашай эканомікі і так далей. Усё проста клас цудоўна. І я літаральна гэта кажу, гэта вам не перабольшанне, гэта ўсё шчыра. Калі разважаюцца тэмы апазіцыі, канешне, кажуць, што яны супраць Польшчы, яны не палякі, яны там працуюць для немцаў, для французаў, для габрэяў таксама, гэта вельмі папулярна, або для Расіі, яны агенты Крэмля і так далей. Канешне, каб няма за апошнія, можа, не ведаю, напэўна, зараз у прэзідэнцкай кампаніі, у прэзідэнцкай гонцы, калі ёсць гонка за тое, хто стане прэзідэнтам, не было ні разу сказана у пазітыўным сэнсе пра апазіцыйных кандыдатаў. То бок заўсёды нешта дрэннае. А калі кажуць пра кандыдата дзеючай партыі, то бок Анджэй Дуда, то ўсё цудоўна, ён класны, ён дапамагае людзям, там дае грошы, што яшчэ ён там робіць. У сэнсе ён
абараняе Польшчу і польскія справы не толькі ў краіне, але таксама ён дамовіўся там з Трампам пра тое сёе з гэтым і тамтым. І у сэнсе ён клас. І гэта, канешне, вялікая праблема, таму што ёсць ужо нейкія такія, я б сказаў, чарнавікі, якія заўсёды выкарыстоўваюцца ў тэлебачанні, ў медыяпрасторы, што толькі пра ёсць такія тэмы, якімі палохаюць людзей. То бок першае гэта мігранты з Сірыі, там з Афганістану і так далей, што калі ўпусціць гэтых мігрантаў, то мы ўсе памром у Польшчы, і дзеючая партыя, яна забеспячае Польшчу перад гэтымі людзьмі. А калі выберуць кандыдата апазіцыі, то ён запрасіць усіх гэтых мігрантаў, яны заб'юць нас усіх, літаральна там згвалтуюць усе жанчыны, нашых дзяцей возьмуць там не ведаю, у палон, і проста Польшчы не будзе. То бок трэба галасаваць за кандыдата Анджэй Дуда. Таксама вялікай праблемай апошніх дзён з'яўляецца тэма ЛГБТ. Анджэй Дуда сказаў на адным са сваіх, на адной сустрэч з людзьмі, з патэнцыйнымі выбаршчыкамі у нейкім горадзе, што ЛГБТ гэта не людзі, гэта ідэалогія. І гэта вельмі страшна. Чаму? Таму што гэта аўтаматычна прэзідэнт Польшчы адабраў усім людзям, якія ЛГБТ, то бок там лесбійкі, геі, бісексуаль, транссексуаль, адабраў ім усе правы чалавечыя. І сказаў, што яны ідэалогія, то бок, канешне, можам пра гэта спорыцца, але ў такім сэнсе, калі прэзідэнт кажа, што яны супраць Польшчы, яны супраць польскай сям'і, яны супраць гэтага, то ў грамадстве аўтаматычна творыцца такое, што ладно, што прэзідэнт сказаў, яны не людзі, то бок, яны ніжэй, можна іх там, не ведаю, забіваць, біць, крытыкаваць і так далей, рабіць усё, таму што яны ніжэй нас, яны ніжэй польскіх людзей, якія належаць да польскіх сямей, і яны не заслугоўваюць пашаны. І гэтая сітуацыя, яна ўсклікала шмат хваляванняў у грамадстве, таму што, у прынцыпе, такой рыторыкі не было вельмі даўно, каб нейкую групу, менавіта ўсю групу людзей, крытыкаваць за тое, што яны ёсць сабой. І гэта вельмі сумна, таму што гэта вельмі моцна нагадвае тое, што рабілася 100 гадоў таму ў Турцыі з армянамі, тое, што рабілася ў Германіі з габрэямі, і тое, што, не ведаю, там у Руандзе рабілася з Тутсі. Можа, вы скажаце, што я перабольшваю, але гэта пачатак. І гэта вельмі сумна і таксама небяспечна, што прэзідэнт і ўся лінія партыі дзеючай, яна ідзе ў такім напрамку. Так што, гэта пачатак, я бачу, што у нас ужо тут 18 хвілін, не буду вас даўжэй затрымліваць. Гэта мои такія думкі на першы раз. Спадзяюся, нам удасца яшчэ паразмаўляць трошкі па палітыку, пра польскую палітыку. Калі у вас ёсць пытанні, або вы хочаце пачаць нейкую дыскусію, пішыце ў каментарах, канешне, і я з прыемнасцю вам нешта аб'ясню, калі вас цікавіць нешта яшчэ пра польскую палітыку, таксама пішыце, я буду да гэтага адносіцца, можа пэўна здымаць таксама ролікі пра нейкую менавіта тэму. Гэта толькі пачатак тое, што мы сёння закранулі, і паглядзім, што будзе далей. Так што трымайцеся, да пабачэння і ўсё такое, бачымся ў наступным роліку.